Как вы встретились? Ой, это першы раз гэта ўсё было, таму быў здзіўлены тыя умовы, у якіх это ўсё адбываецца. То есть такі зэдлічак невялічкі, перад табой краты, шкло і слухаўка тэлефонная ў мяне і з майго боку і з яго боку. Мы прыйшлі, нас запусцілі раней, хвілін 10, а мо 15, я не браў з собой гадзінніка, чакалі вязняў сваіх. Адначасова было пэўна сколькі там спатканняў, можа 5, можа 6, то есть кабіна гэтых было занята. Нам не дазволілі з Палычам адначасова сустрэцца, бо таму яны што па адной справе праходзяць, мо што іншае. Все гэтыя слухаўкі, пэўна, сведзены на нейкі кампутер. Я паглядзеў, пэўна, туды пішацца гэта ўсё, што мы размаўляем. На шкле вісіць аркуш паперы, дзе напісана, што можна казаць, што нельга пісаць. Я запомніў, што нельга даведавацца, з кім ён сядзіць, нельга даведавацца пра план турмы, каб мы не зрабілі ўцёкі. Ну, потым з'явіўся Макс, ён быў без кайданкоў, гэта было вельмі прыемна. Ён быў прыгожа апрануты, такі, я зблізу убачыў, што ён так добра падкачаны фізічна, то есть ён займаецца фізкультурай там, чыстенькі такі, усё ў яго выгалены добра, фрызура яшчэ ёсць, я яму параіў яе зрабіць як у мяне, што такая фрызура як у мяне, яна, па-першае, дазволіць сэканоміць на шампуні, гэта будзем лічыць там 200 грамаў калбасы дадаткова, што гэта дазволіць там менш разоў, там менш пакутваць з таго, што трэба мыцца і гэтак далей. Ну, ён абяцаў прыслухацца, але кажа, што жонка яму пакуль не дазваляе гэта так пагаліцца. Ну, а размова была, ведаеце, такая складаная. Мы больш за ўсё, пэўна, мы прысвяцілі абмеркаванню учорашніх падзей. Макс называе іх спектаклем, які ў іх там тэатр. Ён таксама вельмі здзіўлены тым людзям, якія сядзелі ў зале да прыходу нас, сваякоў. Яны спрабавалі з імі пазнаёміцца, яны спрабавалі звярнуць увагу гэтых людзей на сябе, яны спрабавалі ім паглядзець у вочы, но ніводны вочы свае з долу, усе вочы долу трымалі. А другое, ён кажа, што прыйшлі да іх тэлевізія прыехала і спрабавала зняць, не спрабавала, а здымала іх, моўчкі здымала. І Макс, і Маша казалі, што давайте вы запытвайце нас, вы же журналісты, давайте мы вам што-небудзь адкажам. Але ім трэба было зняць, каб, пэўна, знайсці нейкі там кадр адпаведны. Увечары па тэлевізору яны ўсё бачылі, што адбывалася, бачылі, што рабілася на вуліцы, бачылі, што нейкія людзі адмаўляліся казаць вот этому чалавеку, які такі з барадой, там моцна размаўляў, так бегаў у такім пінжаку сінім. А завірёнак? Я не ведаю, я ж не маю тэлевізора, не ведаю. Так вось гэты чалавек там звяртаўся да кагосьці. Макс кажа, што пэўна да адвакатаў, можа, а можа яшчэ да каго, можа да дыпламатаў гэтых. І яны адмаўляліся яму нешта казаць, і вось увесь вечар па тэлевізору паказалі, што з ім ніхто не хоча размаўляць. Ну, крыўдна за чалавека, ён жа працуе, маглі б што-небудзь яму і сказаць. Вось усё. Ну, абмеркавалі, як будзем далей ліставацца, якія перадачы трэба. Ну, ён сказаў, што пакуль нічога не ведае пра будучыню сваю, в сэнсе знаходжання ў калоніі, што там трэба паслаць з ежы, што там трэба папрасіў вопратку прыслаць. То, што ў калоніях людзі будуць апрануты адпаведную вопратку, і гэтую вопратку можна набыць ён назваў там краму, дзе яна прадаецца, бо лепей ехаць са сваёй вопраткай туды, куды яго адправяць, бо яна трохі ямчэйшая, чым тое, што дае дзяржава. Папрасіў торбу вялікую перадаць, каб ён мог свае лісты, якія назбіралася, ну вы ж памятаеце, там 4000, ці можа болей, якія трэба будзе схаваць, здаць некуды на склад, а сваякі здолець потым гэта ўсё забраць. Пацікавіўся, колькі яго апавяданняў трапіла на волю, налічылі разам, што гэта 8 апавяданняў. Ён кажа, ну яшчэ 92 засталося у мяне там. То есть, як яны могуць трапіць, гэта асобная тэма, гэта невядома, як гэта адбудзецца.
Ну, усе гэтыя канваіры, ці як іх назваць, ну тыя людзі, якія тут працуюць, вельмі карэктныя, вельмі такія нармальныя. Нічога кепскага пра іх сказаць не магу. Што заўважыў цікавага, як толькі прагучала каманда ўсё, ён тут жа падскочыў і пайшоў. То есть гэта ўжо чалавек стаў больш дысцыплінаваны. Гэта можа дапаможа будучым ягонай жонкі ўжо большым камандаваць. То есть ён уже там не разважае, а адразу скаквае і робіць, што кажуць. Вось неяк так. Ну, выглядае добра. Казаў, што апошні час спыніў практыкаванне па сістэме полавага льда, але ж збіраецца аднавіць, бо там быццам бы рыхтаваўся да справы. Ну, пра саму працэс сказаў, што ну, я ўсё ж працягваю пытаць, навошта ты гэта удзельнічаў у гэтым. Ён кажа, ну, каб я не удзельнічаў, гэта было бы прыпаднесена неяк так, неяк гэтак. А зараз, кажа, я ўсё, што трэба, ніхто не можа мяне абвінаваціць у тым, што я там саскачыў, не стаў там нешта прымаць удзел. А хаця ён таксама цвяроза разважае і шукае прычыны такога тэрміну не столькі ў гэтых законах, якія існуюць, а колькі там асабістых нейкіх ценных указаннях, якія атрымалі адмысловыя людзі. Цвяроза ўсё разумее, перажываў за мяне, што я там быццам бы на паседжанні суда неяк сябе паводзіў не так, як ён бы хацеў бачыць, што я там рукі сабе заламаў. Не, гэта яму ўсё падалося. Можа, звонку штосьці там і адбывалася, унутры ўсё ж было падрыхтавана і ўсё разумела. Дарэчы, хацеў бы звярнуцца да вас яшчэ з двума прапановамі. Вельмі, гэта я зараз звяртаюся да тых, хто піша нешта ў Фейсбуке ці ў Тэлеграме. Калі можна, пазбягайце двух выразаў. Першае, не кажыце, што ўсё будзе добра. Ну, не трэба. Усё яно пакуль кепска, і ніякіх падстаў для таго, каб лічыць, што ўсё будзе добра, няма. А сваякоў гэта неяк не вельмі добра адбіваецца на здароўе. А па-другое, не трэба казаць, і ўсе супакаюць, яны свой тэрмін не адсядзяць. Вось калі не адсядзяць, тады вы будзеце пра гэта пісаць. А зараз вы пустую нейкую надзею пасяляеце ў нашае сэрца. Не трэба так казаць. Людзі атрымалі вельмі вялікія тэрміны. Так, мы можам разглядаць гэта як індульгенцыі нейкія. Вось выйдуць і могуць, пэўна, па гэтаму кодексу, які зараз існуе, могуць штосьці красці, уже могуць гвалтаваць кагосьці, яшчэ штосьці рабіць. Бо такія тэрміны даюцца за вот такія падзеі. Калі мы размаўлялі з ім пра тое, што ці трапляюць такія артыкулы пад амністыю, ён кажа, ну хто ж яго ведае, гэта першы раз за гады існавання краіны такія артыкулы былі прыменены. Ну, здаецца,